Гульнявая індустрыя цяпер жыве так, быццам час гэта канцэпт з ранняга доступу. Вядзьмар 3 атрымлівае дапаўненне праз 10 гадоў. Star Citizen збірае мільярды долараў і ўсё яшчэ ў альфе. Hogwarts Legacy 2 – самы адкрыты сакрэт з часоў таго, каго нельга называць, а Steam Deck нечакана падаражэў на $300 без аніякіх зменаў унутры. Вы на канале Відзік, з вами Віталь Аляхновіч, і сёння я буду вашым правадыром па свеце, дзе анонсы зліваюцца раней за рэлізы, рэлізы не зліваюцца ніколі, а калі ўжо нешта выходзіць, дык адразу на 93 балы, як у выпадку маленькай 8-бітнай мышы з пугай. Незразумела, рухаемся да канкрэтыкі. Ведаеце, які сакрэт у гульнявой індустрыі ахоўваецца горш за ўсё? Hogwarts Legacy 2. Гэтую гульню яшчэ афіцыйна ніхто не анансаваў, і адначасова усе ведаюць, што яна існуе. Мастак з Warner Bros. Games на мінулым тыдні проста ўзяў і ўпісаў Hogwarts Legacy 2 сабе ў рэзюме на LinkedIn. Ну, здараецца. Але гэта нават не галоўнае. Нядаўна Avalanche Software, студыя, якая зрабіла першую частку, наняла новага кам'юніці-менеджера. А такая пазіцыя запаўняецца не тады, калі гульня ў распрацоўцы, а калі вось-вось пачнецца маркетынгавая кампанія. Мінулым разам яны нанялі кам'юніці-менеджера ў снежні 21-га і праз 4 месяцы прадставілі першую частку. Па чутках анонс чакаецца альбо на Summer Game Fest 5 чэрвеня, або на бліжэйшай State of Play ужо 2 чэрвеня. А рэліз на пачатку 2027-га, каб супасці з прэм'ерай серыяла HBO «Гаррі Поттер», якая запланавана на 25 снежня гэтага года. CEO Warner Bros. Games J.P. Parrott раней казаў, што найбуйнейшыя гульнявыя франшызы кампаніі вернуцца ў 27-28, а Hogwarts Legacy з больш чым 40 мільёнамі прададзеных копій, безумоўна, самая буйная з іх. І яшчэ адна смачная дэталь. Паводле зліваў у сіквеле можна будзе даследаваць касы завулак, Private Drive і нават Лондан. Гэта значыць, свет значна пашырыцца за межы Хогвартса і Хоксміда. Калі гэта праўда, то гэта менавіта тое, чаго ўсе хацелі ад першай гульні, але так і не атрымалі. І калі ўжо гаворка пра сіквелы і вяртанні, вось вам рэкорд. CD Projekt Red днямі анансавалі 3-е сюжэтнае дапаўненне для Ведзьмара 3. Праз 10 гадоў пасля Blood and Wine. 10 гадоў. Дапаўненне называецца Songs of the Past, балады мінулага. Гуляць зноў будзем за Геральта. Рэліз у 2027 на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Ніякага Switch 2, дарэчы, мабыць, чарадзейства мае свае абмежаванні. Падрабязнасці абяцаюць у канцы лета, а пакуль толькі назва і лагатып. Распрацоўкай займаецца Fool's Theory сумесна з CD Projekt Red. Fool's Theory – гэта студыя, заснаваная ветэранамі Ведзьмара 3, якая паралельна робіць рэмейк першага Ведзьмара. Так, яны літаральна адначасова перарабляюць пачатак і дапісваюць канец. І ёсць у гэтым пэўны жарт лёсу. Самае пікантнае – гэта як анонс адбыўся. CDPR планавалі паказаць дапаўненне 28 мая на стрыме да 10годдзя Blood and Wine, але лістынг з'явіўся ў іх уласным Red Launcher на дзень раней. Затое на сваім святочным стрыме распрацоўшчыкі нарэшце расказалі падрабязнасці, і яны сур'ёзныя. Па-першае, маштаб. CDPR параўнала балады мінулага з кроўю і віном і падкрэсліла, што гэта менавіта пашырэнне, а не дадатак. Розніца не толькі ў маркетынгу. Кроў і віно – гэта было 30 гадзін кантэнту і цэлы новы рэгіён. Калі CDPR самі ставяць такую планку, значыць, балады будуць нечым значна большым за проста новую сюжэтную лінію. Па-другое, сам сюжэт. Гульцы ўжо даўно заўважылі, што меч на ключавым арце дапаўнення падазрона падобны на зброю з іншага арта CDPR – чарадзейнага Белетайна. І распрацоўшчыкі пацвердзілі, так, сувязь ёсць. Сюжэт баладаў мінулага будзе звязаны з Белетайнам. Старажытным святам абвяшчае пачатак Блатэ, 5-га месяца ў календары эльфаў. Як менавіта? Пакуль маўчаць, але сам меч стане важнай часткай гісторыі. А яшчэ сярод новага кантэнту будуць карты Гвінта, бо які вядзьмарскі кантэнт без Гвінта, толькі няпоўны.
І ёсць яшчэ адзін цікавы нюанс. Аналітыкі Noble Securities яшчэ ў снежні мінулага года прагназавалі гэтае дапаўненне і чакалі рэліз у маі 26-га. Рэліз, не анонс. Інвестары, відаць, таксама пачулі, бо акцыі CDPR праселі на 6% пасля анонса. Рынак чакаў гульню хутчэй. Аналітыкі прагназуюць цану каля $30 і продажы на ўзроўні 11 мільёнаў асобнікаў. Улічваючы, што «Вядзьмар 3» прадаўся накладам больш за 60 мільёнаў асобнікаў, гэта выглядае цалкам рэалістычна. А яшчэ разам з дапаўненнем CDPR абнаўляе мінімальныя сістэмныя патрабаванні для ўсёй гульні. Цяпер трэба будзе мець i5 8420, GTX 1660, 12 гигабайтаў аператыўнай памяці і абавязкова SSD. Windows 10, звычайны жорсткі дыск і DirectX 11 усё. Дзякуй, бывайце. Толькі Windows 11, SSD і DirectX 12. 10 гадоў гэта, аказваецца, тэрмін прыдатнасці не толькі для дапаўненняў, але і для аперацыйных сістэм. Таму на тым самым жалезе, на якім вы запускалі арыгінальную гульню 12 гадоў таму, не факт, што атрымаецца згуляць ізноў. У прыватнасці, гэта тычыцца кансоляў мінулага пакалення. Ну і вядома, галоўнае пытанне, ці стануць балады мінулага мастком паміж «Ведьмаром 3» і «Ведьмаром 4», дзе галоўнай гераіняй ужо будзе Цыры. Назва, натуральна, на гэта намякае, але CDPR маўчыць да канца лета, калі мы даведаемся больш падрабязнасцяў. Дарэчы, пра рэалістычныя RPG з мячамі і конямі Warhorse Studios, тая самая, якая зрабіла дзве Kingdom Come Deliverance, афіцыйна пацвердзіла, што стварае RPG ў адкрытым свеце па ўладару пярсцёнкаў. І адразу ўзнікае пытанне, а як гэта будзе выглядаць? Бо Kingdom Come – гэта гульня, дзе ты паміраеш ад голаду. Забываеш чытаць, калі не вучышся, і прайграеш бойку, калі няправільна трымаеш меч. І вось гэтыя людзі будуць рабіць фэнтазі з эльфамі і магіяй. Фанаты адразу занерваваліся, ці не прымусіць іх жанр зрабіць гульню больш даступнай для шырокай аўдыторыі. На сваім стрыме Warhorse адказалі дастаткова ясна. Гульня будзе глыбока імерсіўнай з акцэнтам на сюжэт. Гэта не гарантуе, што Фрода прымусяць есці 3 разы на дзень і хадзіць у туалет, але агульны напрамак зразумелы. Warhorse застаюцца Warhorse. Іхныя словы: «Мы заўсёды стваралі светы, якія цягнуць цябе ўнутр, і менавіта такое міжзем'е мы аднойчы пакажам». Але да таго міжзем'я яшчэ далёка, гульня пакуль на этапе прэ-прадакшана, то бок арыентуйцеся бліжэй да 2030 года, каб не быць расчараванымі, затое бліжэй стаіць новая частка Kingdom Come. Embracer заяўляе, што яна выйдзе у фінансавым годзе, які заканчваецца да канца сакавіка 2028, і яна ўжо нібыта ў паўнавартаснай вытворчасці. KCD2, дарэчы, прадалася накладам у 5 мільёнаў за першы год, нядрэнна для гульні, дзе трэба вучыцца чытаць. І тут варта сказаць пра кантэкст, у якім усё гэта адбываецца. 20 мая Embracer Group абвясціла, што раздзяляецца на дзве кампаніі. Гульнявы падраздзел становіцца Fellowship Entertainment і забірае з сабой Warhorse, Crystal Dynamics, Eidos Montreal, 4A Games і правы на Lord of the Rings, Tomb Raider, Metro і Dead Island. А яшчэ, увага, кампанія абяцае больш актыўна шукаць знешніх партнёраў для такіх франшыз, як Deus Ex, Legacy of Kain, Thief, Time Splitters і Saints Row. Гэта тыя самыя серыі, якія Embracer спачатку скупіла, потым закрыла студыі, якія іх рабілі. А цяпер шукае кагосьці, хто б іх ажывіў. Круг жыцця франшызы ў сучаснай індустрыі: скупіць, забіць, прадаць ліцэнзію і забыць. А вось вам прыклад праекта, які наогул не мае патрэбы ні ў якім выдаўцы. Star Citizen – гульня, якую распрацоўваюць ужо 14 гадоў, перасягнула $1 мільярд краўдфандынгу. Мільярд. З літаральна нічога, акрамя абяцанняў і касмічных караблёў, якія можна купіць за рэальныя грошы ў гульні, якая тэхнічна ўсё яшчэ знаходзіцца ў альфа-версіі. Больш за 6,5 мільёнаў гульцоў з усяго свету скінуліся на тое, што кіраўнік студыі Cloud Imperium Games Крыс Робертс называе немагчымым у рамках традыцыйнай выдавецкай мадэлі, бо нікому б не хапіла цярпення.
Ну, Крыс, цярпення тваім бэкерам сапраўды не пазычаць. 14 гадоў гэта больш, чым існуюць некаторыя гульнявыя студыі. Ёсць, праўда, і добрыя навіны. Сюжэтная кампанія «Сквадрон 42», якую анансавалі разам з самім Star Citizen яшчэ ў 2012 годзе, нарэшце на фінальных этапах распрацоўкі. Робертс кажа, што яе можна прайсці цалкам, і на гэта пойдзе каля 40 гадзін. Рэліз плануюць да канца 26 года. Хаця Робертс ужо намякаў, што могуць перанесці, каб не сутыкнуцца з GTA 6. І, шчыра кажучы, гэта, мабыць, адзіная разумная рэч, якую ён сказаў за апошнія 14 гадоў, бо «Сквадрон 42» ён раней называў самым буйнабюджэтным AAA праектам у індустрыі, не лічачы якраз-такі GTA 6. Сціплая самаацэнка, але добра, няхай будзе. А пасля выхаду «Сквадрон 42» каманда возьмецца за версію 1.0 самога Star Citizen. Робертс, дарэчы, сам прызнае, што не ведае, у якім выглядзе гульня пакіне альфу. Ён параўноўвае далейшае развіццё з World of Warcraft, якая існуе больш за 20 гадоў і ўсё яшчэ атрымлівае кантэнт. Так што, калі вы ўклалі грошы ў Star Citizen у 12-м, не хвалюйцеся, вашыя унукі, магчыма, пагуляюць у фінальную версію. А пакуль адны збіраюць мільярды на касмічныя караблі, якіх не існуе, іншыя падымаюць цэны на тое, што ўжо існуе. Valve абвясціла, што Steam Deck падаражэў. І не на $5, а на 240-300. Цяпер Steam Deck OLED на 512 гигабайт каштуе $790 ці 780 еўра. Версія на 1 тэрабайт $950 ці 920 еўра. Гэта плюс 240 і $300 адпаведна. За такія грошы можна было б купіць цэлую Xbox Series X або, скажам, яшчэ адну Steam Deck, толькі старога ўзору і у іншага гульца. Прычына, як кажа Valve, рост коштаў памяці і захоўвання. Самі прылады не змяніліся ні на байт, але, цытата, «новыя цэны адлюстроўваюць бягучы стан коштаў на кампаненты і лагістычныя выклікі ў індустрыі ў цэлым». Перакладаю з карпаратыўнай: чыпы дарагія, а нам таксама хочацца есці. Ёсць, праўда, і добрая навіна. На Steam цяпер прадаюць адноўленыя версіі. 512 гигабайт OLED ідзе за $630, тэрабайтная за 760. Эканомія $100-200, калі вы не супраць карыстацца кансоллю, якую ўжо нехта патрымаў у руках. У лютым Valve ужо казала, што ёсць праблемы з наяўнасцю ў розных рэгіёнах, і той самы дэфіцыт памяці цяпер тармосіць запуск Steam машын і Steam Frame. Раней іх планавалі на пачатак 26-го, цяпер размытае недзе ў гэтым годзе. Steam кантролер, праўда, выйшаў 4 мая, як і абяцалі. Дзякуй Богу, кантролер пакуль не патрабуе тэрабайта SSD. Але галоўнае пытанне, колькі ў выніку будзе каштаваць Steam машына. Калі звычайная партатыўная кансоль ужо за $1000, то поўная сістэма ў адной скрынцы страшна ўявіць. Спажывецкая тэхніка становіцца ўсё больш недасягальнай. Вы не будзеце валодаць нічым і будзеце шчаслівыя, казалі нам. Але пакуль працуе толькі першая палова фразы. Але хопіць пра тое, што становіцца недасягальным. Ёсць адна гульня, якая проста выходзіць 29 мая на ПК і ўсіх актуальных кансолях, уключна са Switch 2. І яшчэ да рэліза яна стала самым высокаацэненым рэлізам 26 года. 93 балы на Metacritic – гэта лепшы вынік года. 92 на OpenCritic з 97% рэкамендацый. 11 ідэальных дзясятак ад крытыкаў. Гаворка пра Mina the Hollower ад Yacht Club Games, тых самых, што зрабілі Shovel Knight. Што гэта за гульня? 2D-адвенчура з ізаметрычным выглядам у духу старых Zelda на Game Boy Color. І не проста ў духу. Распрацоўшчыкі літаральна абмежавалі сябе тэхнікай той кансолі. 4 колеры на тайл, ніякіх 3D-мадэляў. Гераіня мыш Міна, узброеная пухай па імені Nightstar. Умее закопвацца па зямлю на пару секунд, каб праскокваць праз атакі і прорвы. Натхняліся стваральнікі гульнямі Link's Awakening, Castlevania і нечакана Bloodborne. 6 гадоў распрацоўкі і, здаецца, вынік таго варты. IGN паставілі 10 з 10 і напісалі, што гульня забіраецца ў галаву і ўладкоўвае там сабе домік.
Паш Сквер ужо называе Міна The Hallower галоўным кандыдатам на званне гульні года. Летась гэтаксама было з Silksong, якая з ацэнкай 90 балаў дайшла да намінацыі на Гоці. Адзіная прэтэнзія крытыкаў — складанасць. Некаторыя босы патрабуюць сур'ёзнага валодання механікамі, і не ўсім гэта будзе па кайфе. Але ў гульні ёсць сістэма мадыфікатараў, з якой можна падстроіць цяжкасць пад сябе. Так што нават калі Bloodborne у партатыўным выглядзе вас пужае, варыянты памацаць яго ўсё ж такі ёсць. І атрымліваецца цікавая карціна. Адны студыі 14 гадоў збіраюць мільярды і ўсё яшчэ ў альфе, іншыя 10 гадоў чакаюць, каб выпусціць адно дапаўненне, а Yacht Club Games проста ўзяла, 6 гадоў паціху рабіла гульню з графікай 98-го года і атрымала найвышэйшую ацэнку 2026-га. Можа, сакрэт і не ў бюджэтах, можа, сакрэт у тым, каб проста скончыць тое, што пачаў. Дарэчы, пра бюджэты відзік працягвае выходзіць не сам па сабе, а таму што ёсць людзі, якія дапамагаюць мне трымацца на курсе. І перад тым, як развітацца, я хачу падзякаваць тым, хто падтрымліваў падкаст на гэтым тыдні грамчэй за ўсё. Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гуляў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Титкоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза, Віктор К. Дзякуй вам шчыра. Без вас гэтыя выпускі былі проста ідэяй у маёй галаве, а не нечым, што можна паслухаць. Калі вы таксама хочаце далучыцца да тых, хто падтрымлівае беларускі кантэнт, спасылкі будуць у апісанні. Такі вось тыдзень, усе вяртаюцца, нічога не выходзіць, грошы збіраюцца самі, а жалеза толькі даражэе. Трымайце кукуху моцна ў руках, пачуемся ў наступным выпуску падкаста «Відзік».